Сёлета вернікі ўсіх канфесій адзначалі свята Пасхі ў адзін дзень. Беларусь, якая багатая рознымі традыцыямі, асаблівым чынам у гэтыя дні была прасякнута адзінствам і суладдзем. Пасхальны світанак прынёс нам старадаўнюю навіну, але заўсёды новую. Хрыстус уваскрос. Грэха гэтай падзеі, якая мела пачатак у Іерусаліме 20 стагоддзяў таму, працягвае гучаць у касцёле і несці жыццё ў сэрцы і сёння. Святочныя пасхальныя набажэнствы прайшлі ва ўсіх касцёлах Віцебскай дыяцэзіі. Здымачная група вытокаў раздзяліла велікодную радасць з вернікамі касцёла Езуса Міласэрнага. І праз гэтае пасхальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага. Амен. Традыцыйна на пачатку службы быў асвечаны агонь, ад якога святар запаліў пасхалу, велікодную свечку. Яна сімвалізуе нам Езуса Хрыста, які з'яўляецца святлом, сонцам на нашай жыццёвай дарозе. Пасля ўрачыстага спеву экзультэта вернікі выслухалі Божае Слова. 7 чытанняў са старога запавету і адно з новага наперамен з псальмамі расказваюць слухачам пра цуды, якія Пан Бог учыніў для свайго народа, і пра з'яўленне Месіі, Хрыста. Падчас літургіі пасхальнай вігіліі таксама асвячаецца хрысцільная вада. Вернікі аднаўляюць свае абяцанні хросту і моляцца літаніяй да ўсіх святых. Завяршаецца набажэнства рэзурэкцыйнай працэсіі. Пад гукі званоў з фігурай уваскрослага Хрыста і з пасхалам вернікі тройчы абыходзяць вакол касцёла, спяваючы велікодныя песні. Католікаў Віцебшчыны і ўсіх людзей добрай волі павіншаваў са святам Пасхі біскуп Уладзіслаў Блін. Аллилуйя! Христос з мертвых паўстаў. Сапраўды паўстаў. Аллилуйя! Трэба нам, аднак, памятаць, што з мертвых паўстанне доўжыцца не толькі адзін дзень у годзе. З мертвых паўстанне адбываецца штодзенні, калі чалавек прагне спазнаць шмат таемніц веры ў Бога. З мертвых паўстанне Езуса з'яўляецца маім з мертвых паўстаннем. На радаснае перажыванне велікодных святаў сардэчна благословляю в ім'я Отца і Сына і Духа Святого. Аллилуйя! Езус жыве! Аллилуйя! Словы пажаданняў віцебскага біскупа былі сугучныя са зваротам святога айца Бенедыкта XVI. Ён, звяртаючыся да людзей, скіраваў да іх сваё апостальскае благаслаўленне «Урбі эт орбі» – гораду і свету. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat super vos, et maneat semper. Непасрэдна перад Вялікаднем у Віцебску прайшла прэс-канферэнцыя з удзелам біскупа Уладзіслава Бліна. Сустрэча адбылася ў душпастырскім цэнтры пры парафіі Езуса Міласэрнага. На ёй прысутнічалі прадстаўнікі мясцовых друкаваных СМІ, супрацоўнікі тэлебачання і радыё. Ксёндз Юрый Жаўняровіч коратка нагадаў гісторыю паўстання Віцебскай дыяцэзіі і распавёў пра чэрвеньскія ўрачыстасці. 18 чэрвеня гэтага года па волі святога айца Бенедыкта XVI касцёлу Езуса Міласэрнага
будзе нададзены тытул катедры Віцебскай дыяцэзіі. Гэтыя святкаванні будуць спалучаны з эўхарыстычнай працэсіяй Божага цела па вуліцах Віцебска. Ксёндз Віктар Місевіч, адказны за СМІ ў Віцебскай дыяцэзіі, прэзентаваў прысутным першы нумар дыяцэзіяльнай газеты «Каталіцкі веснік». Газета атрымала рэгістрацыю ў Міністэрстве інфармацыі і будзе выходзіць штомесяц. У ёй плануецца асвятляць падзеі з жыцця Віцебскай дыяцэзіі. Затым перад прысутнымі выступіў ксёндз Александр Дулінец. Святар паведаміў аб 7-й міжнароднай медыцынскай канферэнцыі «Праблемы ўрачэбнай этыкі ў сучасным свеце», якая пройдзе ў Віцебску 26 і 27 мая. У ёй прымуць удзел госці з Індыі, Італіі, Кітая, Швейцарыі і іншых краін. Наша перадача завяршаецца, але не завяршаецца жыццё. Пройдуць велікодныя святы, і мы зноў апынемся ў будзённай мітусні, пры сваёй працы і абавязках. Але прысутнасць жывога Езуса ніколі не завяршаецца. Ён перамог смерць і зло для цябе і для мяне. Гэтай перамогай дзеліцца з намі. Запрашае да саўдзелу. Няхай радасным алелюя будуць прасякнуты ўсе старонкі нашага жыцця. Таму што Хрыстус уваскрос, сапраўды уваскрос.